Адна з самых маштабных восеньскіх падзей у краіне адбудзецца з 6 па 8 верасня. Брэст адзначыць міленіум. Усё пачнецца на плошчы Леніна апоўдні. Праграму тысячагоддзя адкрые прадстаўленне, прысвечанае старадаўняму і сучаснаму Брэсту. Тут жа ў 9 вечара адбудзецца музычны праект «Горад святла». Мы ждем в гости группы, как и белорусские, российские, так и зарубежные. Ну, назову несколько имен. Это Джо Тернер, бывший солист группы Deep Purple. Это Исайя, кстати, очень интересный такой, работает он сейчас под патронажем Макса Фадеева в Москве. Но сам Исайя, это Саша Исаев, это наш брещанин. Нам очень радостно, что будет у нас много интересных таких подарков от бывших жителей города Бреста. 7 верасня горад падзеліцца на тэматычныя пляцоўкі: спартыўную, музычную, маладзёжную, гандлёва-прамысловую, духоўную і іншыя. У гэты ж дзень ад праспекта Машэрава да вуліцы Леніна пройдзе карнавал. Другі дзень завершыць музычна-гістарычная кампазіцыя «Міленіум». Яна значна большая, чым звыклы канцэрт. За 2 гадзіны пры дапамозе вады, святла, паветра і музыкі шоу раскажа пра станаўленне горада, менталітэт і характар берасцейцаў. Пакуль артысты захоплены рэпетыцыямі, замежныя спецыялісты працуюць над зборкай тэхнічнага комплекса. Такой сцены еще Беларусь не видела, потому что она многофункциональная и сложная в то же время. У нее будет существовать несколько уровней сценических. В том числе мы будем активно использовать воду. У нас планируется перед всей вот этой вот сценой бассейн, водопады, водный экран. Поэтому и для нас это безумно интересный проект, потому что он не такой, как обычно. Пад кіраўніцтвам мінскай рэжысёрска-пастановачнай групы рыхтуюць даволі складанае шоу. Адначасова на адной сцэне будуць знаходзіцца больш за 600 чалавек: танцоры, музыканты, акрабаты. Сцены очень сложные, очень массовые. И самое главное, эти сцены нам насытить. Мы показываем создание города Бреста, начиная от Средневековья и заканчивая сегодняшним днем. И поэтому мы вынуждены были привлечь, и нам очень радостно, что мы привлекли огромное количество хореографических коллективов и самые лучшие творческие силы вашего города. Нядзеля будзе прысвечана фэстам дружбы, паветраных змеяў, фарбаў, вулічных тэатраў. З 9 Брэст міжнародны фестываль дзіцячых тэатраў і кніг «Кніжная шафа» і парад аркестраў. Гукамі аркестраў горад будзе агорнуты ўсе 3 дні. Кульмінацыя свята стане парад аркестраў краін СНД «Марш тысячагоддзя». Шэсце накіруецца на плошчу Леніна, дзе аркестры прадставяць свае візітоўкі і дадуць зводны канцэрт. Наша задача — подготовить обязательную программу для сводного оркестра, которая разослана все 10 оркестров. И вот так как у нас будет очень мало времени, в течение часа мы должны все слиться в единое целое. Поэтому мы отрабатываем такие вопросы, как выход на сцену, построение в сводном оркестре и движение маршем. Усяго ў афіцыйнай праграме каля 100 самых разнастайных мерапрыемстваў. Чакаецца, што з віншаваннямі ў Брэст прыедуць больш за 100 тысяч чалавек. Дзіяна Мішчук, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».